Лагішынскай дзіцяча-юнацкай спартыўнай школе 13 гадоў. Спачатку гэта была школа агульнай фізпадрыхтоўкі. Потым з'явіліся профілі – футбол, лёгкая атлетыка і бейсбол. На пачатку ідэю развіваць экзатычны для Беларусі ўвогуле, а для сельскай мясцовасці тым больш бейсбол лагішынцы ўспрынялі скептычна. Узгадвае даўнія цяпер падзеі дырэктар школы Анатоль Лобачевский. Были единомышленники, были противники этого начинания. Но на сегодняшний день мы рады тому, что мы остановили выбор на этом виде спорта и получили определенные дивиденды. Сегодня это достаточно динамично развивающийся вид спорта. В 2020 году он включен в программу Олимпийских игр. Сёння лагішынскі бейсбол ведаюць далёка за межамі пасёлка, таксама як і лагішынскіх бейсбалістаў. Адзін з іх сёння нават трэніруе сталічную каманду. Лагішынскія ваўкі былі сярэбранымі прызёрамі чэмпіянату Беларусі. Дастойныя супернікі Брэсту і Мінску і сёння. На змену дарослым падрастае моладзь. Я начал заниматься бейсболом в этом году. Бейсбол – это достаточно редкая игра. Футболом и легкой атлетикой занимаются почти везде. А этот вид спорта встретить нигде почти невозможно. А яшчэ юныя лагішынскія бейсбалісты ў ліку плюсаў называюць магчымасць бываць у розных гарадах. Так, у межах дзіцячага турніру нядаўна вярнуліся з Магілёва, зараз прымаюць магіляўчан у сябе. Наступны тур у Мінску. Перамогі чарадуюцца з паражэннямі, але спартыўны вынік далёка не галоўнае, кажуць бацькі. Очень хорошо, что у нас есть такая школа, и можно детей, они чем-то заняты, у них нету свободного времени, чтобы так без толку погулять. Я очень рада, что мой ребенок ходит в спортивную школу, что он увлекается чем-то, не сидит в компьютерах, безумно счастлива от этого. У абласны спартыўны клуб Федэрацыі прафсаюза ўваходзіць 17 вучэбна-спартыўных устаноў па 20 відах. У іх ліку 10 дзіцяча-юнацкіх школ і 7 школ алімпійскага рэзерву, у якіх займаецца больш за 6 тысяч дзяцей і падлеткаў. У мінулым годзе ў сістэме вучэбна-спартыўных устаноў прафсаюзаў падрыхтавана 9 майстроў спорту. 2 выпускніка ўключаны ў нацыянальныя зборныя, 7 залічаны на стажыроўку, 24 у рэзерв. Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».